Анатолія Вярцінскага, які уславляе вялікую жанчыну, нашу маці. Пасады розныя займала, на розных пастах была яна. Ля печы стаяла, лён мяла, сена сушыла, роды прымала, сеяла, шыла, прала, ткала. Хіба гэта мала? Працавала з відна да цямна. Быў вечны той кругаварот. Па сумяшчальніцтву даглядала калгаснае поле і свой агарод. Словам, займала пасад нямала. Словам, пасада была адна. Працавала з відна да цямна. Не мела ўрадавых узнагарод. Нашто ёй граматы ганаровыя? Былі б толькі дзеці і здаровыя, ды быў бы ўражайны год. Медалёў таксама ёй не давалі арданы. Навошта ёй былі яны? Абы сена хапіла да вясны, абы пісалі пісьмы сыны, і абы толькі не было вайны.